Ну, тема такая мне родная, что я хоть сам с собой могу целыми днями размаўляць, потому что живу в этом уже с пару десятков годов, и чем больше поглыбляюся, тем больше цікавага для себе открываю. А, так что, калі раскрываць усе а, ну, бакі пермакультурнага ладу жыцця, з тэорыяй, практыкай, ну, то гэта трэба 10 заняткаў по 1,5 гадзіны. То есть это такі курс мы распрацавалі, і вось якраз у рамках гэтага курса на працягу такога вот часу я раскрываю усе бакі значит, гэтай тэмы. А на сённяшні дзень мне, ну, как бы упершыню цікава, як падзяліцца практычным бокам сваіх каких-то навыкаў там і спосабамі вырашэння этих всяких праблем на сваёй дзялцы, але таксама як філосафу мне цікава, ну, паразважаць увогуле пра гэту з'яву пермакультуры, которая з'явілася адносна не так недавно, і мне, ну, я як бы так адчуваю нутром, што гэта сапраўды з'ява, якая ну, з'яўляецца часткай нейкай новай эпохі, у якой мы пачынаем жыць. І я пачынаю сваю прэзентацыю. Зараз будзем бачыць, наколькі ўсё тут адпаведна ў нас. Значит, нас прапануецца такі план. Короткую гісторыю я хотел бы представить, як у свеце пермакультуры і у Беларусі, бо эта гісторыя, як бы, можна сказаць, з маім удзелам адбывалася. Таксама вот маё асабістае менавіта бачанне філасофіі пермакультуры, пра што я ўжо сказаў. Ну і потым ужо, наколькі будзе далей цікавасці і час, мы пра розныя мае асабістыя прыёмы гаспадарання паводле прынцыпаў пермакультуры паразважаем. І калі уже час застанецца і ахвочыя застануцца, то хацелася б паразважаць, што кожны з удзельнікаў думае пра будучыню пермакультуры ў Беларусі. Значит, что такое важное я заўважыў сам для себе з гісторыі. Звычайна пермакультуру атаясамліваюць з такими выбітнымі аўстралійскімі падзвіжнікамі, як Билл Моллісон і Дэвід Хольмгрен, і гэта сярэдзіна 70-х гадоў. Але і Вікіпедыі, і ў іншых крыніцах все ж таки заўважна, што сам тэрмін ён з'явіўся, ну, нашмат раней, на паўстагоддзя мінімум. Ужо ў 911 годзе, то есть на пачатку 20-го стагоддзя, было першае ўзгадыванне гэтага тэрміна. І тэрмін перманентная агракультура ўжо як назва адной з прац навукоўца Рассела Сміта, это был 29 год, 1929 год. Так что бачым, что вот это зародок, ну, семя, насення, я б сказал, этой з'явы, яно это пачатак 20-го стагоддзя. Ну і ўжо тады ў 30-х годах вядомы Фукуокі з яго саломінкай, эта кніжка ёсць па-руску цікавая. І вот што тычыцца, чаму з 70-х гадоў пермакультура пачала развівацца імкліва ў свеце, таму што была не толькі практыка асобных вот людзей Моллісона і Хольмгрена, але яны арганізавалі такі сістэмны курс лекцый для студэнтаў
больш як 80 краінах. То есть праз адукацыю, праз веды, праз сустрэчы, праз такія вот семінары, якія мы цяпер з вами робім, большасць людзей пачынала пранікацца і разумець і ўваходзіць в тэму пермакультуры. І вось ужо пасля гэтых сустрэч, адукацыйных курсаў ва ўсім свеце, уже 80-е гады, і пермакультура пачынае шырока прымяняцца ў экапаселішчах, у розных краінах пачынаюць узнікаць суполкі, падвижнікі. Потым такі штуршок знакаміты Зеп Хольцер, аўстрыяк, даў сваім прыкладам. І вот так уже, ну, 2010-е гады вот такі цэнтр з'явіўся адукацыйны Хольцера ў Расіі, а потом это такія ж цэнтры пачалі ўзнікаць в Малдове, Украіне. І гэту з'яву пермакультуру, як мне распавядалі украінскія сябры, падхапіла моладзь, таму што звычайна справа агародчыкаў гэта такая пенсійны занятак людзей. То есть выйшаў на пенсію, ну і в гэтых гарадках сваіх займаешься. І гэтыя сустрэчы шматлікія там у канцы 20-го стагоддзя, пачатку 21-го стагоддзя, ну, такімі вот дачнікамі, пенсіянерамі напаўнялася. А калі прыйшла пермакультура, ну, то гэта пачало цікавіць моладзь уже, як штосьці такое іншае, больш сэнсоўнае, больш для іх, ну, такое цікавае. Вот. І ў выніку уже ў 83-м годзе ўзнікла вот сусветная асацыяцыя пермакультуры, 1983 год. На сённяшні дзень гэта, ну, амаль 1500 членаў, 100 дэманстрацыйных пляцовак у розных краінах свету, 150 краін свету падлучана. Ну, што тычыцца Беларусі, ці мы з'яўляемся часткай этой сусветнай асацыяцыі, разважаем, ну, у канцы, і тут ёсць і станоўчыя такія моманты і прыклады гэтай сувязі з сусветным рухам пермакультурным, ну і такія засмучаныя. Ну, у Беларусі мой вопыт і знаёмства з пермакультурай дзесьці пачаўся в 2010 годзе. Да гэтага з 2002 года я прызямліўся на сваю зямлю, сваю вёску Караліну, і першыя гадоў 8-10 мы інтэнсіўна перавасаблівалі нашу дзялянку, сеялі газоны, касілі, выстраювалі такія прыгожыя ландшафты, але я потым паступова пачаў заўважаць, што сіл энергіі на гэта вельмі шмат выходзіць, нават няма калі усім гэтым захапляцца і радавацца, бо нам трэба было штодня падтрымліваць вот ну, такі парадак, который мы так пачалі ствараць. І таму мяне пачала цікавіць тэма арганічных, экалагічных падыходаў. І дзякуючы арганізацыі аграэкакультура, якая пачала з 15-го года, ну, вельмі інтэнсіўна ладзіць семінары на тэму арганічнага земляробства, і ў тым ліку пермакультуры, запрашаць вядомых экспертаў. І гэта, ну, памяняла і мой светапогляд, і многіх іншых людзей. Вот амаль што з вот 2010-х гадоў узнік такі сайт Экаежа, дзе было такая створана супольнасць людзей, которые прасоўвалі экалагічны прадукт. І было бачна, наколькі расце цікавасць да гэтага прадукта з боку так розных спажыўцоў. І вот менавіта это выращивание стварэнне этого арганічнага прадукта можна натуральным чынам рабіць на сваей пермакультурнай дзялкі. Вот такім чынам у мяне ўсё как бы замкнулася. Я больш пачаў шукаць эрганамічны шлях гаспадарання, знайшоў
прынцыпы пермакультуры, пачала іх прымяняць. Тут пачалі ну, з'яўляцца прадукт экалагічны, мы пачалі яго рэалізоўваць і ўнутры сваей сям'і, і для знаёмых і сяброў. Ну і как бы все стало на сваё месца. То есть праца таксама ну немалая, хаця яе значна менш стала пасля этого канвенцыйнага свайго э, ладу. Але з'явіўся прадукт, который можна было ўжываць і рэалізоўваць, і гэта ну матывавала далей працаваць і э, э, вывучаць пермакультуру. Таксама пермакультуру ў Беларусі шырока падхапілі радавыя маёнткі. Э, Напрыклад, іх вот у 18 годзе каля 60 такіх радавых маёнткаў пазначана на мапе сайта Экабай. Нават рыхтаваўся такі закон пра радавыя маёнткі. Ну і вот у радавых маёнтках это Звонгара, росы нашы там на Валожыншчыне, ну і шмат іншых, я ж кажу, вот до 60 таких драбнейшых, буйнейшых, то на гэтых радавых маёнтках прымяняліся прынцыпы пермакультуры, яны вывучалі. Можа, не так паслядоўна, таму што іх все ж таки была такая трошку іншая філасофія. І вот што я яшчэ ўбачыў, што ў 2020 годзе на мапе сайта Агракультура пазначана каля 30 гаспадарак у Беларусі, которые прапаноўваюць арганік прадукцыю. Ну, безумоўна, гэта ну, мусіць менш 1% ад усіх гаспадарак. Гэта ну, вельмі мала, калі ўлічыць колькасна ад усіх гаспадарак у краіне. Ну, але хоць штосьці. Але яшчэ больш сумна, што з гэтых 30 гаспадарак я многіх ведаў, знаёмы был з імі, разам мы вучыліся в арганік школе пры цэнтры экалагічных рашэнняў. Людзі многія пазакрываліся нават з гэтых 30. Вот, так што і гэты закон прыняты пра арганік вытворчасці прадукцыю не падштурхнуў далей працаваць у рэчышчы развіцця пермакультуры. Так што такі невялічкі стопор адбыўся пасля 20-х гадоў у нас у Беларусі з гэтай тэмай. Але аднадумцы застаюцца. Я пачуў, што каля 30 спецыялістаў аматараў пермакультуры атрымалі сертыфікат міжнароднай асацыяцыі сусветнай, вот этой англійскай, это 30 чалавек от з Беларусі. Ну, это значит, добрыя настаўнікі могуць быць у свой час, калі адкрыюцца такія цэнтры пермакультуры. Іншая рэч, таксама, дзе яны цяпер усе, эти 30 чалавек, цяжка ну, зразумець. І вот цяпер, што са светаўспрыманнем і адлюстраваннем вот этой пермакультуры, што я для сябе зафіксаваў. Як я уже сказал, пермакультура, як светапогляд, пачала прарастаць вот на пачатку 20-го стагоддзя. Гэта эпоха такого класічнага мадэрна, калі агульна было захапленне дасягненнямі навукі, і здавалася, што з дапамогай навукі можна будзе канчаткова вырашаць праблему, звязаную з харчаваннем, з голадам і гэтак далей. Ну, але такое тотальнае прымяненне хімічных сродкаў прывяло да таго, што з'явілася шмат хваробаў. Тады ўжо намаганнямі іншых фірмаў, Монсанта, напрыклад, якія ДДТ прапанавалі по ўсяму свету змагацца з хваробамі, было ўжо яшчэ больш бяды. Моя родная бабуля, можна сказаць, памёрла ад гэтага дуста, ну, таму што працавала на хмялі, і ўвесь час яго апылялі самолетом этим дустом, і ну так врачи констатавалі, што было такое атручэнне моцнае. Так што вот гэта такое магічнае ўспрыняцце этих хімічных сродкаў угнаення, якія паплывалі на распрадукцыю, ён был
паступова успрымацца пачаў як какая-то насцярога. Але бачыце, амаль што 100 гадоў спатрэбілася, каб ўжо чалавецтва зразумела заганнасць вот этой тотальной хімізацыі. І вот ужо наша стагоддзе, яно пачынае ўсё больш людзей хіліць к экалагічнай адказнасці, к экапрыязнасці. І вот гэтыя падыходы экалагічныя, яны сталі вельмі запатрабаваныя і вот у праграмах устойлівага развіцця сусветнага і і гэтак далей. Так што змен такі светапоглядзе пачаў вельмі істотна мяняцца у новым стагоддзі. І вось тое, што я для сябе вывеў такія метамадэрныя рысы пермакультуры. То есть я для сябе зразумеў, што пермакультура гэта выдатнае адлюстраванне таго, што мы пачалі жыць у какой-то новай эпохі. Некаторыя называюць постмадэрнізм, але больш за ўсё ўжо цяпер, здаецца, пачалі гаварыць, што гэта метамадэрн, то есть это як метафізіка, как бы такая ўжо паслямадэрнаўскае какое-то светоўспрыманне. І што для этой эпохі вот яно і у мастацтве гэта ўжо праяўляецца, ўжо ёсць цэлыя такія даследчыкі вот этих рысаў новых метамадэрнаўскіх у нашым жыцці. І вот глядзіце, што да пермакультуры я знайшоў, што вот оксюмароны — это такие словазлучэнні, которые одно другое выключают. Там, гарачы лёд, там, напрыклад, такое. И вот для пермакультуры безладны лад — это про пермакультуру дакладна. То есть вот у пермакультуры, калі прыйдзеш на дзялку пермакультуршчыка, здаецца, такое безладдзе какое-то, але гэта сапраўды такі адметны лад. Разнастайнае адзінства, жыццё мёртвай глебы, да. І асабліва вот карыснасць бескарыснага. Пермакультуршчык увесь час жыве в этом оксюмароне карыснасць бескарыснага, потому что для пермакультуршчыка ўсё бескарыснае можа быць карысным. І тое самае, што як хто-то раней мог падумаць, што лясны сад можа быць. Лес лесам, сад садам, а пермакультуры можа быць лес садам, ці прыродны агарод. Таксама агарод агародам, дзе ўсё выпалена, дзе ўсё там расце, а прырода — это за за агароджай сада. А ў пермакультуры можа быць это ўсё разам: і прыродны агарод, і лясны сад, і карыснасць, бескарыснасць. Так што гэта такое відавочнае для мяне. Таксама у пермакультуры ураўнаважаны прыярытэт экалагічна і эканамічнага. То раней на вёсцы людзі жылі пераважна тым, каб штосьці вырасці, з'есці, прадаць там, можа. Ніхто ніколі не думаў пра тое, наколькі экалагічна ён вядзе сваю гаспадарку. Сколькі там нітратаў, нітрытаў ён выкарыстоўвае, это нікога абсалютна не цікавіла. Там вырасціў бульбу на гноі, скарміў свіней, з'еў, і вот это ўсё гаспадарня. Цяпер, конечно, вельмі пільным трэба быць, якія метады ты прымяняеш да гаспадарання, ці яны экалагічныя. І калі ты проста хочаш эканамічна тут парушыць гэты баланс, это ўжо конечно, не пра пермакультуру. Таксама вельмі важна, што як у метамадэрне, так і пермакультуры выкарыстоўваюць як навуковыя рэкамендацыі, так і традыцыйныя в аднолькавай ступені. То есть метамадэрн не адкідывае мадэрна. Ён прымяняе яго, але і не адкідае традыцыйныя какие-то каштоўнасці. І это сапраўды так, таму што як ратаваць там ад хваробаў свае расліны? Можна купіць сучасны біопрэпарат, паспрабаваць там смародзіну спрыскаць, которая хварэе. Альбо можна, як некаторыя вучаць, кіпятнем яго гэты куст зліць і такім чынам дапамагчы пазбавіцца ад хваробаў. Так што традыцыйныя, навуковыя в аднолькавай ступені. Я б таксама сказаў, што
вот прадукт пермакультурны, ён сапраўды шчыры, праўдзівы. То есть это сапраўды той прадукт, который нясе у сябе вот всю шчырасць гэтага чалавека, который яго ствараў. Таксама пермакультура это не столькі пра тое, каб ну, валодаць чым-то, валодаваць там, ну, как прыродай і гэтак далей. А тут хутчэй належыць, устроіцца ў прыродны лад, адчуць прыроду, как бы стаць часткаю яе. Вот. Таксама у цэнтры ўсяго, што робіць пермакультура, стаіць этыка. Это каштоўнасці і мадэлі паводзінаў з клопатам пра зямлю і людзей. Ну, гэта унікальная з'ява, што чалавек гаспадарыць і увесь час думае вот пра эту праўдзівасць свайго прадукта, каб это быў ну, сапраўдны і ну, как бы не хімічыць, короче, той ступені, которая часам, ну, прымянялася, калі трэба было эканамічна просто лепш папрацаваць. І яшчэ пермакультура для мяне гэта адначасова і асабісты занятак. Вот, кожны дзень можна ўглядацца ў сваю дзялку, вывучаць і дасканаліцца і гэтак далей. Але пермакультура штурхае да супольнасці, да таго, каб акумуляваць разам з іншымі прыхільнікамі рэсурсы з мэтай штосьці такое больш істотнае зрабіць, змяніць у навакольным асяроддзі і з карысцю для прыроды. То есть это і асабістае, і такое вот супольнае. Так что вот для мяне это, ну, можа, это і не толькі этой рысы, а і іншыя, ну, такое выразнае сведчанне таго, што пермакультура гэта ўжо пра нейкія новыя рысы новай эпохі, новай падыхода да зямлі, да гаспадарання. І я такі вот для сябе яшчэ вобраз знайшоў, што пермакультура для мяне як такая салатная талерка, да. Дарэчы, гэты салат я сам яго рабіў на Вялікдзень. І вот такую фотку пакінуў. Бо гэта пермакультура это што найперш, калі вобразна? Гэта шматкампанентнасць і захаванне баланса. Бачыце, вот, ну, эта салата, яна можа выдатна быць згарманізавана і вельмі смачна, калі там будзе ўсяго ў меру. Калі трошки чого-то перабольшаеш і выпусціш вот з увагі эту раўнаважанасць, збалансаванасць, ну, будзе несмачна, і это все так не это. Поэтому, ну, вот, так вот трэба перед вачыма мець эту салатную талерку і выходзіць кожны дзень на сваю дзялку і гаспадарыць, каб все было збалансавана. Ну і цяпер крыху вот пра такія прыклады свайго гаспадарання і парады, якія я б мог бы уже так выказаць тым, хто, ну, пачынае у гэтым кірунку пермакультурным рухацца. Ну, найперш, можа, я дастаткова этой ступені это і не зрабіў у свой час, трошку я это пазней зрабіў. Трэба просто пакласці план сваёй дзялкі перед вачыма і ну, паглядзець, ну, у якім свеце вы знаходзіце. Вот это наш цяпер новы дом, вот тут у нас поўнач, вот тут у нас захад, і гэтыя вот вятры паўночна-заходнія, яны увесь час раней нас тут так абдувалі, ну, і никакие расліны асабліва тут не маглі расці. Поэтому вот эту всю зону трэба было с самого пачатка рабіць защитнае супраць ветроў. І это... А тут вот у нас сельскія гаспадаркі, так это ну, такая вельмі засмечаная мёртвая земля, увесь час яе тут збрызгиваюць пестицидами, и так что, коли это еще с ветром, то все это на нашло. Мы крайняя хата, так что вот это важно тут улічыць. Потым разбить эту
сваю дзялку на зоны. Вот добра, калі гаспадарчая зона, вот як у мяне атрымалася, яна так мае, ну, такі калідорны тып. То есть тут розныя гаспадарчыя забудовы, трымаюцца жывёлы, куры, трусы і так далей. А, таксама улічыць на дорогу, которые тут могут машины ездить, что як тут забяспечыць, ну, такую какую-то оборону от этого, от машинного этого. Ну, у нас, дякую Богу, меньше, тут амаль што не ездит. Выделить зоны, вот тут у нас, например, фуд-зона, тут мы как бы ежу готуем. Ну, карацей, папрацаваць вельмі добра на пачатку по плану, бо ізноў жа пермакультура гэта спалучэнне розных задач і функцый. Тут же ж і забеспячэнне і вадой, і цяплом, і гэтак далей, гэтак далей. Гэта таксама трэба зрабіць, ну, вельмі загадзя і правільна, з тым, каб было эрганамічна, і это прыемна было потом гаспадарыць і жыць. Так, вот с этого мы пачыналі сваю тут пермакультурную деятельность. Это вот старый дом, который у нас горел. Это вот дом, который нам дозволил пережить пасляпажарны час. Ну, так все это пачыналася. И вот что важно улічваць при планаванні вот этой пермакультурной гаспадаркі. Ну, як я и сказал, это зрабіць анализ існуючага стану пабудовы, для себе какие-то экоподыходы для жылля і жыццёвай прасторы сфармаваць і іх ажыццяўляць. Ну, нават з таго, з чаго вы дом будуеце, это таксама многія это, доўга разважаюць, з якога матэрыяла, каб это экалагічна было. Ну, вот яшчэ такі прынцып самадастатковасці. Што я маю на ўвазе? Это калі бывае ў вёсцы, там адключаецца на который час там электрычнасць, там а трэба, каб все это гатавалася, і ну, альбо электрычнасць адключыцца, і ваду вы не можаце, калі у вас электрычнасць на вадзе. Ну, карацей, каб не было так, што у выпадку адключэння электрычнасці у вас все спынілася, і вы не можете жыць. Так што гэта таксама важна прадумаць пра эту самадастатковасць. І у сувязі з гэтым пытанне, як вы забяспечыце себе такими важными рэчамі, как ацяпленне вадой, каналізацыяй. Ну, вот про ўсё гэта я коротко зараз прыбягуся. Ну, мой прыклад жыццёвы тут пераканаў мяне, што самае лепшае, ну, мець хаця б одну печку, а лепш іх некалькі, бо мы на этой печцы, вот, которая тут есть, мы амаль што 1,5 года перажылі пасля пажара асноўнага дома. На этой печцы можно было и спать, и гатаваць ежу, и нам не трэба была ні электрычнасць тут, ну, пока ее усталявалі ізноў. Так что это сапраўды, ну, важная рэч. І гатаванне ежы карыснай, сушка, ферментаванне ў печы, попел, які атрымоўваецца, выдатнае ўгнаенне ад печы. Па кошту амаль што яна, ну, ніжэй нават сярэдняга, я б сказаў. Ну і вот за пэўны час мы абжыліся рознымі кшталту печкі. Бачыце, у нас тут з'явіліся і такія вулічныя комплексы, дзе тут вот нават з ваннай тут у нас есть, падагрываецца, тут можна по-рознаму прымяняць. Ну, калі что-то дробнае згатаваць, можна ў такой печцы там зрабіць. Вот еще один прыклад выкарыстання печы. Вот такая ляжанка, яна тут вот топіцца, і зімой вельмі добра над этой ляжанкай гадуюцца перапёлкі. Вот тут перапёлкі, яны нясуцца круглы год, ім ідзе такое мягкае цяпло, вельмі суха, вільготнасць зніжаецца, можна паставіць, прагрэць там зямлю для будучай расады, а тут можна чарвей даваць, будуць размнажацца вот у этих скрынях, верміскрынях. Тут
ну, гадуюцца чэрві для таго, каб выпусціць вясной іх уже ў грады. Ну і ўсе гэтыя адходы да кожнай трэсачкі можна складаць і імі вот этими трэскамі там все протапліваць тыя ляжанкі, гадаваць. То есть, як вы разумееце, пермакультура это ну, как бы спалучэнне розных кампанентаў і ну і адно з другім спалучаецца, і адно другое падтрымлівае і кожная из этой сістэмы спалучальнай толькі выйгрывае ад таго, што ну, яны ўсе могуць быць разам. Ну, цяпер пасля агня, как стыхіі галоўнай, дзе гатуем ежу, грэемся і гэтак далей. Вада, як стыхія, таксама пра яе важна падумаць з самага пачатку, таму што ваду трэба і падвесці, і адвесці. А, ну, вот у нас так склалася, і гэта, ну, у нас, ну, вельмі выдатна, не знаю, ці это атрымаецца ў кожнай гаспадарцы, але ў нас два типа поступления воды. Гэта скважина 43 метра. Вот это для полива, питья хатних жывёлін, гігіены, мыйні, приборки там и так далей. То есть это такая все для тэхнічных мэдаў. И у нас маецца такі колодеж, который как, ну, крынічны, он где-то метров, ну, 15, может. Это другі слой. І, па-першае, яна аўтаномная крыніца, то есть ёсць вада, скважына будзе працаваць, калі насос будзе качаць. Як няма электрычнасці, і скважына мёртвая. А з калодзежам заўжды можна мець ваду. Яна вельмі класная вада. Мы яе правяралі разоў з 5 на біохімічны складнікі, поэтому гатаванне ежы, засолкі, там, дзе вады таксама вельмі шмат трэба, все с этой крыніцы. Ну і дажджавая вода, мы таксама збіраем яе, яна просто выдатная по складу, цёпленькая, праграваем, ну, паліваем цяпліцы і гэтак далей. Ну і по адводу вады вельмі важна зразумець, вот, что есть отвод такой вот, як называют специалисты, белый и шэра-белая вода, яна с рукомойника. То есть, ну вот мыешь там у кухні толькі руки мыешь, так это, і яна праз пясок можа папаўняць колодеж. Она идет прямо в колодеж. А шэры это когда уже, ну, с хімічнымі там, ну, калі мыешься, там это, і гэта трэба вывозіць уже. Ну, такую воду мы выклікаем там раз на 2 гады, каб вывозіць. Что по очистке экалагічнай, то это вот одна из, ну, як на маім вопыце, одна из самых лепшых. Я намаляваў такі практычную систему очистки, которая існуе ў колодзішчах под Мінскам, на Острожского 4. Там много семинаров экалагічных проводились. И вот в рамках проекта одного была такая збудавана система, калі спачатку все поступае, вся это в один колодеж, потом верхние слои весь час у другі колодеж перетекает. Тут насос аэрации идет, как, ну, эффективные микроорганизмы хутчэй росли. Потом адсюль у першае такое, ну, прудик такі, ну, переливается вода, и тут кореньи специальных рослин чистят эту воду, и уже после очистки этими рослинными кореньями вода перетекает еще в один, и тут уже могут рыбки плавать, чистютки водоем, практично, ну, только раз там на год можно выкликать, вот отсюда вычищать. Ну, такую систему больш дасканалую я бачыў у Польшы, это ў Звірках под Беластокам на Падляшшы ў манастыры жаночым, то яны, ну, мадэль такая ж, але яны нават грошы от это не то, что платяць асенізатарам, а вот это то, что у іх это вот это прыязджаюць і выбіраюць адсюль, то нават плацяць манастыру, таму што это вельмі класная
для угнаення забираюць і плацяць ім. А все астатняе вот у іх так і прудзікі гэтыя ёсць, і из-за того, что много и паломников, и людей разных перебывае там, то все равно это все, ну, працуе вельмі эффектыўна, экалагічна, класна. Ну і ў прыватных гаспадарках я бачыў больше. Так что, ну, але для такой сістэмы ачысткі экалагічнай надо такая, ну, дзялка уже, ну, немалая. І тут так є, ну, каб зрабіць, трэба на пачатку класці такія пэўныя сродкі. Ну і вот по водозабеспячэнню. Ну, надо, каб подвод и отвод воды был в таким гарманічным балансе, каб вот, ну, размеркаваць, куды добрую воду сливаць, куды дрэнную воду сливаць, як выкарыстаць добрую воду для сваіх патрэбаў, каб это было эканомна ўсё, распрацаваць мадэлі максімальнага выкарыстання сточнай дажджавой воды. Цяпер много таких тоже так сістэм ёсць, і вода сапраўды вельмі класная, калі збіраецца дажджавая. Ну і вот пры адсутнасці электрычнасці, я сказал, каб было як карыстаць, правяраць ваду на біяхімічны склад, ну і скласці вот этот рэалістычны бізнес-план по падвядзенню адводу, бо можна шмат грошай укласці, а вынік будзе не экалагічны і нават непрактычны. Таму я б параіў, ну, хто будзе, ну, будаваць сабе, планаваць, ну, вывучыць дасканала, пад сябе знайсці мадэль і ну, вельмі свядома і з веданнем уже ўсіх нюансаў зрабіць сабе эту сістэму, а не то, што там прапануюць фірму дзешавей ці даражэй. Прыбіральная важная частка таксама нашага жыцця. Бачыце, што 70-80 чалавек кала пакідае, там 2 тоны амаль што ўрыны. І гэта можа быць як шкоднае, так і карыснае. Трэба прадумаць, як это все утылізаваць, санэпідэтычныя нормы. Ну, але это по этой теме был такі семінар у аграэкакультуры, то ён 1,5 дня цягнуўся. Ну, вельмі хороший специалист Богдан Попов приезжал, рассказывал про все нюансы вот выкарыстання туалетной вот этой массы у розных краінах свету. І, ну, на жаль, такой літаратуры цяпер малавата, але это таксама важна вывучыць. Так што, калі гэта ну, так как бы с разуменнем падысці да этого пытання, то ну, можна вот адходы нібыта вот это бескарысна выкарыстаць з вялікай карысцю для сябе. Вот як мы зрабілі ў сваёй гаспадарцы. Вот 15 гадоў мы карыстаемся, то есть раней карыстались. Вот сюда такая пластиковая бочка ставілася, вот такую специальную мураваную, там это самое, і перасыпалася торфом ці апілкамі. Ну, апілкі нават лепш такія, когда стружкі такія. Ну і пасля кожнага паходу ў туалет перасыпалася это вот этими стружками тут. Потом эта вот крышка снималася, она легко снимается с боков, эта крышкой накрывалась и выносили за межи дялки нашей, которую мы засваивали, копали такие ямки глубиной там до метра, и вот эту бочку вот с этим наполнителем мы в этой ямке выкидали. Земля была, ну, у нас там страшно твердая, это плужная подошва, она, ну, была як асфальт, там, ну, ничего не могло не расти, и вот после 2-5 годов, после того, как мы у этой ямки выливали этой вот бочки из нашего пудр клозета, это, который я вам показывал, ну, мы вельмі оживили эту глебу вокол. Это вот невеликий малюнок, что стало на абсолютно непридатной глебе, которая была у нас за межами господарки. Ну и что для пермакультурщика самая важная тема, это
зрабіць так, каб глеба, на якой вы вырошчваеце сваю прадукцыю, сапраўды была жывая, каб там яна а, давала і а, прабіятычныя арганізмы і ўсе вітаміны і ну, была ну, карысная для тых раслін, тых пладоў, которые вы вырошчваеце. Поэтому вывучэнне а, а, ну, как бы глебы, которые у вас есть, і всяких методик, як яе зрабіць лепш, это одна из ну, таких стрыжнявых мэтаў і тэм, мне здаецца, кожнага пермакультуршчыкі, каб зрабіць глебу сапраўды, каб яна стала імуннай і фітафторозы не данікалі, каб былі вот гэтыя шматгадовыя ўражаі. Ну, як гэтага дасягнуць, это целая такая таксама ланцужок таких розных методик. Ну вот моя глеба у маім лесасадку. Бачыце, ніколі я не выгрыбаю лісцё, все бактэрыі, мікарызы ад гэтых ну, дрэў, которые тут ёсць, яна вельмі хутка это лісце все съедаются, это листья возникают сухие мгновенно, а потом уже такой слой гумуса там назирается, и, и земля с каждым годом становится, как у леса, такая мягкая, пульхная. А еще коли куры походят там, пограбутся, ну, так вовле там нормально. Значит, вот это створение живой глебы прадугледжваюць забеспячэнне такога механізма, сістэмы падкантрольнага перагнівання, каб ну, вот это былі станоўчыя біяфактары. І якім чынам? Можна абавязкова падумаць пра чарвей, каб развадзіць, каб как-то запусціць ну, грыбаводства, каб у вас жыла мікарыза. Вот теперь я сегодня ходил там по саде, ну, много грибов у меня там разных уже растет, там прямо можно ходить, збирать. Развялося вельмі шмат. Ну, какие-то принципы компостования абавязкова трэба засвоюваць, ну, мульчавання, сидирацию. Так что целый комплекс таких. Ну, про вермивытворчасць я уже вам показывал, что вот таких скрынях зимой можно гадаваць червей. Но это так само целая такая наука и технология, как правильно ну, зарадзіць ім, каб ім і ежа была, і яны чэрві гэтыя там не задохнуліся, і вільгаць была своечасова. Але ў выніку, бачыце, вот можа атрымацца вот такая ну, вельмі насычаная чэрвямі глебы, і потом іх выпускаеш награды, яны ну, адразу ідуць у працу, как говорится. Так что это важно. И вот для этой вермивитворчасти важно, что набыть из этого вида, или как там породы дербента навозника, или белорусского пахаря, или владимирского, или там калифорнийцев, каких вы там, у вас будет доступ. Потом перевести их на свой корм. И ну, і это вельмі пільна прасачыць, таму што ад іншага корма, калі рэзка яны могуць ну, не выжыць. Потым належную тэмпературу, вільгаць паветра, самаачыстку пры дапамозе пяска там. Ну і такія вот умовы памножаць іх ну, вельмі хутка будуць памнажацца чэрві, але, конечно, на іх могуць прыйсці і тыя, хто іх любіць таксама, і краты, и пацуки, поэтому треба, ну тут свои секреты, это особная тема, коли кто ну, будет цікавиться, потом поговорить можно будет особенно. Вот про грибоводство, бачите, так само это вот один из принципов пермакультуры, вот это будынок, он, ну, как бы стоит на самом краю дялки, вот это уже соседская территория, поэтому
тут усход, сонца амаль не бывае, і вельмі зручна тут выращваць ну, вот и грибницы можно куплять уже, ну, как бы насыщенную грибами эту пакеты и сюда крышку так само поливать и потом збирать тут плоды, а уже когда она отпрацуе и назбираешь этих грибов, можно это раскидывать по дялке, и оно уже на дялке начнет там запускать это. Ну і вот пры грыбаводстве таксама я уже сказал, что важно, каб былі адпаведныя ўмовы, каб была такая вільготная цень, каб сонце там не высушыла это все, паліваць трошку. Але калі добрае месца выбрана, то ты паліў там мінімальна, там будзе трымацца вільгаць добра. Можна набываць гэтыя грыбніцы или самому размнажаць. Вот у мяне сосед таксама пачаў разводзіць грибы, ён все сам запустил. Ну, на вешенках ён пока, ну, але думаю і іншыя грибы такія запускаць. Ну, показывал так. Хотя справа вельмі тонкая. Вот хто зоймецца, трэба быць гатовым к тому, что ну, трэба мець настойлівасць будзе і пераадолеваць всякие неудачи, потому что это ну, не такая простая рэч з імі знайсці падыход, каб яны грибы размнажаліся і весь час плоданосілі. Ну, вот еще вельмі важно самаробны драўляны друз. Вот что это такое, я вам сейчас покажу. Потом это калі кожную там обрезку сада вы не спаливаете, а ну, перамалываете и вяртаеце назад у глебу. Так, з кампаставаннем таксама важно ну, разумно абыходзіцца. Это одна из важнейших часток гаспадарання, хотя апошнія часы уже такая тенденция, что можно компостовать просто, ну, прямо на градах, потому что, ну, компостнику многие корыстные рэчывы все ж таки знікаюць падчас кампаставання. Калі будзе кампаставанне адбывацца на градах, то ну, яна больш возьмуць расліны от этого. Ну, тут таксама свои нюансы, падыходы. Некаторыя прямо сцежкі, дорожкі паміж градамі выкарыстоўваюць у якасці кампостнікаў. Ну, таксама можа быць. Ну, там надо кордоном прокладывать это весь час, а потом прямо со стежек, когда оно все перекомпостуется, прямо у грады класти. Ну, щиро кажучи, я этим еще не спробовал вот так, как у градах. У меня компостники двухсекционные, яны служаць шмат гадоў, трошку кампаставал я вот у градах розума. Ну, таксама недрэнны вынік многагадовы. Ну, что такое вы там знойдзеце, я думаю, в интернете. Вот мои компостники, когда одна секция заполняется до конца, можно отсюда перекинуть сюда сверху, доски это достаются, и уже там хороший компост можно прямо развозить. А потом это вверх, туда на низ идет, и достается это. Ну и так вот оно чаргуется. Ну, за компостом треба кожны дзень сачыць и просыпать там доломиткой, каб ну, трошки расчалачить, каб там не закисло это все, инкулянты какие-то вкидывать, чтобы там, ну, сочить за балансом, травой прокладывать, кухонными отходами. Ну, тады атрымаецца вельмі класна. Пожадана, каб вот скошенной травой прокладать, она дает такую температуру и трошку патогена там ну, как бы принижая колькость. Пересыпаем попелом, вот обовязково. Ну, у якости инкулянта так само может быть, мы когда и курицу какую-нибудь кидаем, ну, это из кухонных отходов может быть там, то есть, ну, была активная такая среда там.
Абавязкова прокладаем картонами, натуральными анучамі, которые застаюцца, а, натуральнае ўгнаенне, курыныя, трусіныя туда идут. Раней мы вот это и выкидывали на сезон несколько этих бочек, ну, нашего этого клозета пудрового, тоже вельми классно там ён працаваў. А, Ну и вот карысць этих драўляных шчэпаў друзаў у кампосце. Когда мелешь эти галинки, там, ты дробные, так само в компост, коли мы закладаем, то пересыпаем слои вот этим друзом, и на низ абавязкова таких толстых галинок класці компостную кучу, каб было паветра, и так само грибы, ну, там могли что есть, если ты, ну, потому что баланс бактерий и грибов в компосте вельми важно, как был, и для грибов надо, как, ну, были драўніна. А, Так что вот такое насыщенность поветром это дает, температурный режим. И вот як я раблю эту друз. То есть вот у нас годов уже 15-20 такая машинка, и она, ну, перемалывает все. И вот, бачите, это уже вот вельми хутка вот этот друз, и он, ну, прымаецца землей и пачынае, ну, как бы, працаваць в плане того, что дае, ну, такую харчаванне этим грибам, которые помножаются и, ну, и отбывается рост этой микорызы, которая вельми корыстна для всех рослин. Ну и вот бачите, была такая земля, и вот когда уже на выходе после того она, ну, выдатно пахнет, выдатно пропущенная червяками, и все. Вот когда, ну, будут такие уже навыки, поспехи, ну, рабіць с компоста, можно сказать, со смеси вот такую, свою такую землю, это уже будет такое натхнение и жаданне далей працаваць на пермакультурным этом плане. Таксама можна засвоіць тэхналогіі самастойнага прыгатавання эффективных микроорганизмов. Ну, это Байкалы были вот у продажи раней. Теперь, может, тоже есть Сияние, такая фирма. Сутнасць прыгатавання этих самастойных эффективных препаратов, как, ну, была вот эта насыщенность микробиоты. Там, пробиотики – это организмы, которые активно себя ведут. Пребиотики – это ежи для пробиотиков. И симбиотики, которые, ну, имеют и организмы, и ежу это. Ну, это как и микробиота самого человека, это вельми адлюстравання, то як мы перевариваем свою ежу, и что в нашем организме робится, так и в организме глебы то же самое, такая ж эта система. И вот калі стварыць такие умовы, то такую биоту можно зрабіць насычанай, высокую и выкарыстоўваць по назначению. То есть як это практично робится? Можно любую емкость, бочку брать траву с корнями, которая менавіта у вас расце, закидать, как подкисала это, ну, трава, цукру дать для помножения бактерий, ну и каких-нибудь так еще стартовых там культур, но это уже кожны там сам. Але галоўнае вот это рослины с корнями, варенье, цукор, ну, как и чайный гриб, вот вы робите, как был этот баланс грибов и бактерий там в этой микроорганизме. И тогда всей этой жижей вы поливаете рослины, и не надо вам ни Байкал куплять, ни Сияние. Так что это так само варто гэта поглыбиться и паспрабаваць для себе рабіць. Для пасідзерацыі хочу сказать, что мы выкарыстоўваем заўжды, ну, такой сумесі, каб былі розныя и крыжакветковые, и фацелии, и овесы, и, ну, что есть, какое зерня. Можно весь час, скашиваю потом ручной косилочкой, с косой, и как масса это засталася. Ну и земля это вельми добро отзывается на такую
такія працэдуры, на такія федэрацыі. А, Мульчируем таксама скошанай травой, а, соломой, которая у нас заўжды ёсць, прывозім спецыяльна. Ну, глеба растет. Ну и вот чем я хотел бы это все закончить, что калі мы навучымся працаваць вот з зямлёй і прыручым этой мікраарганізмы, то это сапраўды будзе такі паўтор, калі ну, чалавецтва для того, каб ну, забяспечыць себе ежай на какой-то працяглы час, то надо было что-то рабіць з мікраарганізмамі. И вот это наши ферментованные все продукты, это вельми подобно процесс на то, что я рассказывал вам про глебу. То есть это э, такое как бы для меня иллюстрование. То есть научишься робить землю живой, будешь иметь живые ну, продукты, якія ну, будут органично устраиваться ну, у человека, для человека, и ну і будзе сапраўды такая кругабег гэтых рэчываў у прыродзе. Я так пробегся трошку, как я сказал, про этим каким-то своим. Это невеликая частка таких своих каких-то практычных падыходаў на подставе ну, какого-то разумения своего, что такое пермакультура, для чаго яна. І калі б у мяне спыталі, ну все ж таки якія два галоўныя прынцыпы пермакультуры, бо можна знайсці, што ёсць 12 галоўных прынцыпаў пермакультуры, можна ну по-рознаму это тлумачыць. А я для себе так сфармуляваў гэтыя два прынцыпа, што першае это трэба ну как-то научыць себе ну, отчувать вот эту природу, развить у себе вот эту природолюбность, природа, ну, подобенство какое-то в своих деяниях, думках, приоритетах. То есть вот, ну, чем больше вот этих взаимосувязях микро, макро ўзроўня бачишь вокруг себе в природе, тем больше, ну, просто здзіўляешься, наколькі это все, ну, так гарманічна з мэтай на самазахаванне, на взаимоподдержку вот все этой биоты. Так что первое это вот эта природолюбность. Это то, что надо, как у человека было ну, глубоко в сердце и душе. Ну и другое это ну, быть таким скерованным на размаитость во всем. То есть у подыходах для вырашэння праблем. Каб ну не было чего-то такого монажыццёвага. То есть чым больш у вас розных сяброў, дзяцей там, не ведаю, захапленняў, ну, тым больш у вас будзе заўжды какая-то ну, здольнасць вот у гэтай размаітасці пабудаваць тыя сувязі, такія ўзаема, ну, какие-то скіраваныя на вырашэнне праблем, то есть з'явіцца одна праблема, але калі у вас много элементаў ёсць, то вы заўжды знойдзеце ну, тыя элементы, которые помогуць вам вырашыць гэтыя праблемы. Так што вот прыродалюбнасць і размаітасць, каб у вас была заўжды в сэрцы, у душы, у розуме, і з гэтым можна падыходзіць да пермакультуры.